У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. З Духом. Мы с радостью отзначаем народжение Найсвятейшей Панны Марии. З ее узышло солнце справедливости, Христос наш Бог. Гэтымі словамі антифона на ўваход мы пачынаем святую мшу, падчас якой святкуем нараджэнне Найсвятейшей Панны Марии, даручаючы Богу ўсе нашы просьбы, інтэнцыі, прадставім Яму усё тое, што ляжыць у нашых сэрцах, а выпрошваючы заступніцтва Найсвятейшей Панны Марыі, просім, каб Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі. А у асаблівы спосаб падчас гэтай мшы просім заступніцтва і дапамогі Маці Божай за Алексея і патрэбныя ласкі для яго. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці Найсвятейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвятейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Милосердный Боже, народжение Збавцы з Найсвятейшей Панны стало початком нашего збавления. Одари нас щедро Твоєю ласкою, каб свята яе народження умацовувала супокой во всем свете. Праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Читання книги пророка Михея. Так каже Пан: а ти, Бетлеєм Ефрата, найдеш, найменший ты сярод народов, племенов Юды, з тебе вийде для мене той, хто буде володаром у Ізраїлі, і походження його спрадвеку, ад вічних дзён. Таму Пан пакіне іх да часу, пакуль не народзіцца тая, якая павінна нарадзіць. Тады рэшта братоў ягоных вернецца да сыноў Ізраіля і ўстане і будзе пасвіць іх моцаю Пана, у велічы імені Пана Бога свайго, і яны будуць жыць бяспечна, бо тады ён будзе узвелічаны аж да межаў зямлі, і будзе ён спакоем. Гэта Слово Божие. Узвеселится душа моя у Богу, узвеселится душа моя у Богу. Я спадзяюся на Твою милосердность, узрадуется мое сердце Твоему збавленню. Я заспяваю Пану, бо Ён щасливів мяне. Узвеселится душа моя у Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливая ты, Панна Мария, и годная усялякой хвалы, бо с тебе узышло солнце правды, Христос наш Бог. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тебе, Пане. Таким было народжение Иисуса Христа. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзефам першым пачалі жыць разам. Яна зачала ад Духа Святога. Юзеф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачала і тое, што ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Гэта слова Пана. Уміловане у Христі, пане, брати і сестри, сьогодні ми святкуємо особливий день – народження Найсвятейшої Панни Марії. Про її народження фактично нічого не ведаємо. Традиція оповідає, що
Бацькамі яе былі Йохім і Анна. Яны былі ўжо ў старэйшым веку, не мелі дзяцей. І гэта у габрэяў было пракляццем. Дакаралі, што гэта было праз нейкія правіны. І вось прасілі і малілі Бога, каб было у іх дзіця. І Бог выслухаў іх малітвы. Нарадзілася дзіцятка, якой далі імя Марыя. Яе ахвяравалі Богу. Яна выхоўвалася ў святыні Єразалімскай. Але калі прайшоў час, яна была, як чуем сёння у Євангелії, помолвлена з Юзефом. Але Пан Бог планує інакш. Пам'ятаємо, як до Марії прийшов архангел Габріель. Ти благословлена поміж жанчинами, і ти народиш сина, якому надасі ім'я Єзус. І ў гэты момант усе планы людскія былі змененыя. Яна, маладая дзяўчына, Юзеф, планавалі сям'ю, планавалі свой дабрабыт. Былі планы, якія, як мы ў сваім жыцці таксама плануем. Але вось наступае момант, калі пад сэрцам гэтай маладой дзяўчыны пачынае жыццё Сына Божага. Юзеф даведваецца пра гэта. Марыя не перапрашае. Толькі вось магутнасць, моц, мужнасць гэтага чалавека. Ён не хоча зняславіць сваю нарачоную. Ён адсылае яе, хоча адслаць, хоча ўзяць віну на сябе. І тут ізноў план Божий. Ён высылае свайго анёла, які кажа, што не бойся узяць Марыю сабе за жонку. Юзефе, сыну Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў. І ў гэты момант вырашаецца будучыня ўсяго чалавецтва. Умілаваныя ў Хрысце Пана, браты і сёстры, сёння мы святкуем нараджэнне той, якая была запланаваная ад пачатку. Марыя. Яна, якая была ад пачатку без граху, без першароднага граху. Як мы чуем, тое, што Ева страціла, Марыя знайшла. Яна праз вякі стала той, якая дасць нашай будучыні збаўленне. Бо калі
Арханёл Габрыэль запытаўся, «Чы ты гатовая?» Яна, не ведаючы пра будучыню, адказала, «Няхай будзе воля Божая». Мы таксама стаім на бездарожжы нашых дзеяў, нашай будучыні. Сёння нараджэнне Марыі, яе адказ Богу з'яўляецца таксама для нас прыкладам. Чы гатовыя мы сказаць Богу, «Няхай будзе твая воля»? Чы гатова я адказаць Богу, «Няхай будзе так, як ты кажаш», не глядзячы на смутак ці радасць? Просім жа сёння заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, каб яна, наша маці, якую Езус Христус на дрэве крыжа сказаў, «Вось маці твая», каб яна, якая да канца была поўная веры, дабрыні і пакоры, каб была прыкладам у нашым жыцці, адначасова, каб заўсёды заступалася за нас, сваіх дзяцей. Амен. Святкуючы нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, мацярынства якой стала пачаткам нашага збаўлення, праз яе заступніцтва уздзясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб праз адданае справаванне сакраментаў ён працягваў як мага больш душаў да жыцця ў Божай ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кансакраваных асобаў, каб яны верна наследавалі Христоса у Яго ахвярнай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх бацькоў, каб яны з любоўю ахвяроўвалі веру сваіх дзяцей. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шчыра шукаюць працы, каб праз заступніцтва Багародзіцы дайшлі да пазнання Хрыста. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, а асабліва пра заступніцтва, дапамогу Маці Божай для Алексея і патрэбнай ласкі для яго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб прыняцце Божай волі напаўняла нас спакоем і надзеяй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа учаніка, пра заступніцтва Панны Марыі мы верна выконвалі нашае пакліканне ў супольнасці Твайго касцёла праз Хрыста Пана нашага. Марія, ти цудовна, Маті Бога, ми всі твої діти. Ти зорка на небі, ти Панна святая, ти до трона Бога нашого ведеш. Марія, жив, о Марія.
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, мы приносим Тебе наши дары, з радостью святкуючи народження Панни Марії. Нехай Твой Син, який стався чоловіком, прийнявши тіло з Найсвятшої Панни, завсюди милостиво нам допомагає, який живе і володарить на віки вічні. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу і благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзнаючы свята Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб жыцця и келих збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце.
Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто Твою ласку задишав з гэтага свету, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом і Ебраником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Отче усемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийсця Збавца нашего Иисуса Христа. Твое Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. И за Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликана на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый.
за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету володар. Славься, Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Дякуем Тебе, Ойче наш, за святий виноградний щеп Давіда, який спознать дав нам праз Твоего Сына Иисуса. Будь прославленный вечно. Дякуем Тебе, Ойче наш, за життя і за віру, якую познать дав нам праз Твоего Сына Иисуса. Будь прославленный вечно. Молимся. Добрый Отче, Твой костел, умацаваны найсвятейшим сакраментом, Тебе прославляє, з радостю вшановуючи народження найсвятейшої Панни Марії, бо з її зазяла надія на збавлення для усього світу, праз Христа Пана нашого. Амен. Сьогоднішній день так само з'являється надією, подякою за урожай, за те, що приносить земля. І тому, коли хто має на благословлення зерня, коли ласка, подойдите сюди ближай алтара, і буде благословлення. Боже, Ты учинил, что усялякое насение, упавши у землю, помирая, ка принести плен, який радуя сейбіта и дае ежу голодному. Просим Тебе, благослови гэтае зерне и іншае насение, заховай его от граду, паводки, засухи и іншых шкодов, а землю паі росою з неба, каб парасткі, якія з іх вырастуць, прынеслі шчодры плён. Учыні, каб мы, па прыкладзе найсвяцейшай Панны Марыі, якая слухала Твоё слова і заховала яго у сваім сэрцы, прыносілі 100-разовы плён, заўсёды выконваючы Твою волю, праз Христа Пана нашага. Прийміть Боже благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, а Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie